Начная урочыстая служба называецца пастэркай. Пачынаецца яна яшчэ напярэдадні ўвечары і сведчыць аб наступленні свята. Сімвалам нараджэння Хрыстова служыць з'яўленне на небасхіле першай зоркі. Глыбокі духоўны сэнс падзеі, якая адбылася ў Віфлееме больш за 2 векі таму, азначае трыумф веры, надзеі і любові. Каляды ў хрысціян, хто азначае іх у гэты дзень, доўжацца 8 дзён. Усе яны ствараюць так званую актаву каляд. Надо не только верить, что Иисус Христос народился в Вифлееме, але надо также Его принять в свое сердце. И когда мы празднуем это Рождество, я думаю, что таким наилучшим пожеланием было бы, чтобы Иисус Христос народился в наших сердцах, в наших семьях и в нашей стране. 7 стагоддзяў таму з'явілася традыцыя ставіць у храмах яслі з выявай немаўляці Ісуса Хрыста і ўпрыгожваць ёлку. На гэтае свята выпякаюцца спецыяльныя хлябы, ці апладкі, што сімвалізуе еднасць людзей адной веры, як шматлікіх зярнят пшаніцы, з якой робяць муку. Для вернікаў гэта яшчэ і вялікія сямейныя традыцыі. Увечары пасля службы родныя і блізкія збіраюцца за адным сталом і жадаюць адзін аднаму здароўя, дабрабыту і спаўнення жаданняў, дзеляцца апладкамі. Я всех своих друзей, и католиков, и православных поздравляю с Рождеством Христовым. Желаем всем крепкого здоровья, радости, благополучия, соединиться и любить и быть любимыми. У гэтыя дні прыпадае яшчэ шэраг святаў. Каляды працягваюцца і пасля заканчэння актавы да самага свята хрышчэння, якое трапляецца на першую нядзелю услед за богаяўленнем 6 студзеня. Желаю всем, которые переживаете эти рождественские праздники, здоровья, благополучия, Божьей благодати и всяких великих даров Иисуса Христа в новом 2020 году. А православныя вернікі будуць адзначаць нараджэнне Хрыстова ў ноч на 7 студзеня. Юрый Печур, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».